Начнем с Брамника. Новый твар у складе пінскай команды Алексей Калтыгін, літаральна некалькі дзён таму прыйшоў ён у склад галоўнай каманды нашага горада. Удар у Владимира Хвашынскага і трапляе у стойку варот. Вова Хвашынскі спробаў дабівання, але тут цягне ўжо Алексей Калтыгін. Браво, можам сказаць толькі галкіперу пінскай валны. Працягвае мінская Дынама насядаць на вароты сваіх суперніках за развіццём нашай сённяшняй сустрэчы, які момант можа атрымацца ў мінскага Дынама. Хвашынскі мяч атрымлівае, удар па варотах і літаральна міліметраў зараз не хапае Уладзіміру Хвашынскаму для таго, каб пінскай каманды, але ўсё ж такі мінская Дынама на правах фаварыта ў нас сёння гуляе. Зноў жа Уладзімір Хвашынскі мае момант, але зноў жа не здолеў ён. І пайшоў мяч наперад у бок Уладзя Марозова. Шукаюць момант мінскія дынамаўцы, але пакуль што вельмі плотным блокам абараняецца вална. І вось такі момант знаходзяць зараз для Уладзіміра Хвашынскага, але Вова не лідары па міжсезоні, па трансферах. Гэта мінская Дынама Вадзіма Скрыпчанкі і барысаўскі Батэя Кірыла Альшэўскага, у стан якога перайшлі Арцём Канцавы і Дзяніс Грачык. А з мінскага Дынама пакуль што вельмі добры ўдар ад Дземчанкі. І ёсць вось такая ў федэрацыі футбола. І, як мы бачым, вельмі драматычна развіваецца гісторыя для Рагачова. Пакуль што у нас вельмі драматычна разгортваюцца падзеі на футбольным полі. І мінская Дынама забівае свой першы мяч. І Андрэй Рылач у нас адзначаецца забітым голам. Атрымлівае ён віншаванні. Пінская вална. Здолелі мяч на палове поля мінская Дынама сябе вярнуць. І вось можа быць момант у пінскіх футбалістаў. Удар па варотах вельмі якасны, але ідзе мяч па-за межамі створу, як калісьці казаў, хто Ігар Габрыэл перайшоў нас у апошнюю каманду украінскага чэмпіянату. Яшчэ адзін момант у мінскага Дынама. Арыня можа сам прабіць, што і робіць. І вось выносіць зараз абаронца пінскай валны мяч з лентачкі. Яшчэ адзін момант і усё ж такі дабівае мяч у вароты Владзімір Хвашынскі. Робіцца у нас лік 2-0 на карысць мінскага Дынама. Білі і ўсё ж такі забілі у вароты пінскай валны. Другі мяч футбаля. І вельмі цяжка для беларускага заўзятара будзе знайсці трансляцыі гэтага клуба. Удар па варотах ад мінскага Дынама. Але ўсё ж такі літаральна сантыметраў, міліметраў не хапае футбалістам у белых цішотках. Льежскі Стандарт, але нешта не атрымалася ў перамовах паміж клубамі. Ну а пакуль Арыньё у нас выходзіць адзін на адзін з Брамнікам. Прабівае, вось які двайны сейф ад Алексея Калтыгіна. Пасля часы Арыньё мяч атрымлівае пасля вуглавога. Камбінацыя ад мінскага Дынама. Удар вельмі моцны, але ўсё ж такі ідзе ён па-за межамі. Як плотна ў прэсінгу сустракае сваіх супернікаў мінская Дынама. Перахапляе мяч і ляціць ужо ў сваю атаку мінская каманда. Можа быць небяспечны гэта гол. Згубіўся зараз Алексей Калтыгін, не пабачыў гэты момант Брамнік Кімаву. Але з нашай каментатарскай пазіцыі даволі падобныя гэтыя футбалісты. Арыня, моцная перадача ў бок Хвашынскага, і ёсць вялікая прастора для Вовы Хвашынскага, як той лакаматыў да станцыі імчыць. Хвашынскі па фландзе дае перадачу ў бок Марозова, і 4-0 робіцца лік на апошніх секундах
будем мы сачыць далей за футболом, свисток арбітра і пачынаем глядзець другі тайм. Наперад Дынама, бачым мы, што ёсць заўзятары мінскай каманды на стадыёне Дынама Юніі. І вось Рылач у нас з мячом прабівае па варотах. Але Алексей Калтыгін, як жа добра гуляе брамнік і Бігуноў, Евдокімаў. Рылач пайшла падача ў штрафную, пралятае міма мяча гулец Валны, пралятае Владзімір Хвашынскі. І удар па варотах ад Арцёма Быкава! І літаральна апошнім крананнем, апошнім рухам пераводзіць мяч усё ж такі пад сябе нейкім бела-сінім пламянём. Ну, а пакуль мінская Дынама яшчэ адну спробу падаць у штрафную зладзіла. Удар па варотах і залятае мяч у вароты Станіслава Ляцко. І другога кіпера Валны прабівае мінская Дынама. І Душан Бакіч, які выйшаў на замену. З'явіўся ў нас тут таксама і Дубінец, яшчэ адзін малады дынамаўскі форвард. Яшчэ да спроба Дынама і робіцца лік уже 6-0. І хто ж там забіў, шановне гаспадарства? Настолькі зацягвае неба гэтая завіруха, што нават не бачна, што адбываецца каля ворот пінскай каманды. Мінская Дынама і пінская Вална зваліўся. Там у нас ўжо кутавы сцяжок. Ну, а мінская Дынама ідзе за сёмым мячом. Бакіч прабівае па варотах. Гэта 7-0. Гэта ўжо нейкая гісторыя. Зноў жа ліверпульская. Але перамагаў клуб з Мерсісайду тады.